Вітаю! Сёння мы з вамі зноў чытаем другі санет Уільяма Шэкспіра. У мяне з'явіўся яшчэ адзін пераклад маладой паэткі-перакладчыцы Кацярыны Маціеўскай. І сёння мы з вамі пачытаем санет у трох перакладах адразу. І вы можаце іх глядзець, слухаць, чытаць, параўноўваць паміж сабой. Гэта Таццяна Дзем'янава, Кацярына Маціеўская і Уладзімір Дубоўка. Паехалі. When 40 winters shall besiege thy brow, and dig deep trenches in thy beauty's field, thy youth's proud livery, so gazed on now, will be a tattered weed, of small worth held. Then being asked where all thy beauty lies, where all the treasure of thy lusty days, to say within thine own deep sunken eyes, were an all-eating shame and thriftless praise. How much more praise deserved thy beauty's youth, if thou couldst answer, this fair child of mine shall sum my count and make my old excuse, proving his beauty by succession thine. This were to be new made when thou art old, and see thy blood warm when thou feel'st it cold. Пераклад Уладзіміра Дубоўкі. Як пройдзе 40 зім панад табой, чало збароздзяць быццам поле плугам, згадае, хто убор квяцісты твой, пабачыўшы старэцкую дзярогу. На запытанне, дзе ўся прыгажосць, дзе скарбы дзён юнацтва залатога, пакажа, што ў запаўшых вочах ёсць. Красы ў іх мала, але здзеку многа. Наколькі прыгажэй сказаць бы так: усё найлепшае маё у сыне. Яго прыняў як спадчыну юнак, мяне яна таксама не пакіне. Калі пачне ў жылах стынуць кроў, яна праз сына запалае зноў. Пераклад Таццяны Дзям'янавай. Праз 40 зім, якія зменяць твар і збаразняць палеткі прыгажосці, тваей красе не дзіўны Божы дар, аж кумаццё старызны ўбачыць хтосьці. Яшчэ і пакпіць: ну і дзе, брат, гонар твой? Дзе мілата гадоў тваіх юнацкіх, што ты ў адказ прамовіш, мілы мой, тваім вачам ці будзе дзе схавацца? Куды лягчэй было б, калі б ты мог так адказаць: краса мая у нашчадку, маё дзіцё мой выгляд перацёк, я ўсё яму пакінуў без астатку. Якое шчасце з сынам побач зноў адчуць, што ў ім твая палае кроў. І новы пераклад Кацярыны Маціеўскай. Тваю красу ў аблогу возьме час, бо 40 зім нікому не да твару. Строй малады, што вабіў зрок не раз, заўжды прыносіць старасці ў ахвяру. Пачуеш ты, дзе бляск, што ўсё ярчэй гарэў і цешыў цэлы свет сабою, адкажаш: у глыбі маіх вачэй, і выславішся марнай пахвальбою. А лепш скажы: нашчадка маю я. Ён мой жыццю найлепшы падарунак. Яго краса вось спадчына мая, ён годна падсумуе мой рахунак. Няхай жа сын цябе наноў стварае, няхай у ім палае кроў старая.